Еўраінтэграцыя гэта не эстэтычны выбар, а стратэгія развіцця. Гэта не чужая мадэль, а інвестыцыі ў людзей. Гэта шанец жыць лепш дома, у сваёй краіне, а не дзесьці за яе межамі. Але беларускія і расійскія прапагандысты нас вельмі часта пужаюць і кажуць, што еўраінтэграцыя гэта страшна. Так кажа прапаганда. Ці так гэта на самой справе? Давайте разберем основные міты, которые придумали ў Крамлі альбо у лукашэнкаўскай адміністрацыі. Міт першы. Еўропа нас не чакае. А вось праўда. ЕС мае прэцэдэнты прыняцця краін, якія выйшлі з аўтарытарных сістэм. Гэта Польша, гэта Літва, гэта Харватыя, Балгарыя, Румынія. А для супрацы і інтэграцыі з тымі краінамі, которые яшчэ не ўвайшлі ў еўрапейскі звяз, адмыслова была запущена праграма «Усходняе партнёрства». І Беларусь ужо была удзельніцай гэтай праграмы і, на жаль, выйшла з яе ў 2021 годзе. Беларусь нават падпісала дакументы пра збліжэнне з еўрапейскім звязам. А вось усе краіны, якія зрабілі рэформы, былі падтрыманыя інвестыцыямі, грантамі, тэхнічнай дапамогай. Пра прыклад Польшы мы з вами ўжо казалі, але можна паглядзець таксама на Малдову, которая атрымлівае сёння велізарныя інвестыцыі. Грамадзяне Малдовы могуць падарожнічаць свабодна ў еўрапейскі звяз, і краіна відавочна выходзіць з крызісу. І Беларусь таксама можа атрымаць усё гэта, калі у нашай краіне будзе рэальная дэмакратыя. Міт другі. У Еўропе ўсё дрэнна. Крызіс, разлад, маральны распад. А вось праўда. Еўрапейскі звяз – гэта самы багаты рэгіён свету. 16% сусветнага ВУП пры менш як 6% насельніцтва планеты. Там гарантаваныя правы чалавека, вольныя выбары, свабодныя СМІ. І што важна, у ЕС не садзяць людзей за думкі. Не знікаюць апаненты рэжыма. Няма гвалтоўнага разгона пратэстаў. От параўнайце, у Беларусі арышт проста за каментар. А ў Германіі грамадзяне могуць адкрыта крытыкаваць канцлера, удзельнічаць у жыцці краіны, падтрымліваць любыя партыі. Еўрапейскі звяз – гэта пра публічную дыскусію таксама і пра змаганне за каштоўнасці кансерватыўных палітычных сілаў і радыкальна-ліберальных палітычных сілаў. Гэтыя дыскусіі выходзяць в эфір, але гэта частка палітычнай культуры. І якое моцнае не было супрацьстаяння, калі адна палітычная сіла праігрывае іншай, то яна свабодна аддае ўладу, бо пагаджаецца з выбарам людзей. А што адбываецца ў Беларусі, мы ўсе з вами добра ведаем. Міт трэці. Уступленне ў ЕС знішчыць нацыянальную ідэнтычнасць. А вось праўда. У еўрапейскім звязе больш за 20 афіцыйных моў. І кожная краіна мае права развіваць сваю культуру. Літва, Славенія, Фінляндыя, Чэхія – усе гэтыя краіны пасля ўступлення ў ЕС узмацнілі сваю мову, гісторыю, нацыянальную адукацыю. Больш людзей стала размаўляць па-літоўску ў Літве, па-эстонску ў Эстоніі, па-латышску ў Латвіі. І пры гэтым людзі ведаюць таксама іншыя мовы, вольна могуць стасавацца на ангельскай і іншых мовах Еўропы. А што адбываецца з беларускай мовай, з беларускай культурай і адукацыяй у нашай краіны, мы ўсе з вами, на жаль, добра бачым. Беларуская мова проста знішчаецца. І знішчаюцца мовы іншых народаў, напрыклад, у Расійскай Федэрацыі. Еўрапейскі звяз таксама падтрымлівае нацыянальныя медыа, адукацыю, архівы, гістарычныя даследаванні. Напрыклад, у Польшы сотні мясцовых музеяў, школы з рэгіянальнымі мовамі. І Беларусь зможа нарэшце аднавіць сваю гістарычную памяць без цэнзуры і русіфікацыі, калі будзе часткай дэмакратычнай еўрапейскай сям'і. Міт чацвёрты. Мы страцім сувязі з Расіяй і эканоміка наша абрынецца. А вось праўда. Большасць суседзяў Беларусі ў першыя гады пасля незалежнасці мелі мацнейшыя сувязі з Расіяй, але выбралі Еўропу. Польша ў 1991 годзе была бяднейшай за Беларусь, а ўжо ў 2008-2010 абагнала па ўсіх паказчыках нашу краіну. І сёння Расія гэта не рынок, а пастка. У любы момант могуць спыніць пастаўкі, увесці забароны, і наша эканоміка сапраўды тады абрынецца. Што кажуць эканамісты? Кожны $1 інвестыцый з ЕС дае ў 3 разы больш вынікаў, чым з Расіі. Таму што з інвестыцыямі еўрапейскага звяза прыходзяць тэхналогіі, прыходзяць новыя практыкі, прыходзяць буйныя развітыя кампаніі. А з Расіі проста прыходзяць грошы аўтарытарным кіраўнікам, которые могуць траціцца на іх уласныя патрэбы і не пераўтвараць эканоміку. Міт пяты. Мы ніколі не будзем такія, як яны. А вось праўда. Не трэба быць як яны, трэба быць сабой, але свабоднымі, упэўненымі
і абароненымі. І Беларусь можа і павінна выбудаваць свой шлях. На нашу думку, это мусіць быць хрысціянска-дэмакратычны шлях, сацыяльна адказны. І гэта магчыма толькі тады, калі краіна вернецца ў еўрапейскую сям'ю народаў. А цяпер давайте паразважаем, што будзе, калі не. Калі не Еўропа, ёсць іншы прыклад. Іран, Расія, Венесуэла – гэта шлях аўтакратыі. Давайте паглядзім на гэты сцэнар, на той шлях, які выбралі гэтыя краіны, которые адмовілись ад дэмакратыі, ад Европы, ад адкрытасці. Расія. Імперія страха, стагнацыі. Расія – гэта прыклад таго, што бывае, калі ўлада становіцца важнейшай за чалавека. У 2000-е гады Расія таксама атрымлівала мільярды ад экспарту нафты і газу. Але замест інвестыцый у адукацыю, ахову здароўя, грошы пашлі на войска, на прапаганду, на паліцыю. І сёння мы бачым, як алігархі жывуць і шыкуюць, а большасць насельніцтва Расіі проста бяднее. Апроч таго, Расія гэта не толькі беднасць, гэта яшчэ і вайна. Яна не лічыць жыццё сваіх грамадзян нечым вартым. Таму менавіта сёння больш за 20 мільёнаў чалавек эмігравалі з Расіі з-за вайны і рэпрэсій. Забойствы апазіцыянераў, Нямцоў, Навальны, канчаткова страчаная свабода слова, вайна супраць Украіны, супраць Еўропы, супраць будучыні. І нават у эканоміцы, нягледзячы на прапаганду, праўда простая. ВУП Расіі ў пераліку на душу насельніцтва менш за палову ад еўрапейскіх краін. І гэта мы кажам у сярэднім па Еўропе. Рэальныя даходы не растуць з 2013 года. У Расіі больш за 80 рэгіёнаў датацыйныя. Гэта значыць, што яны атрымліваюць грошы з Масквы ад продажы нафты. Іншы прыклад – гэта Іран. Краіна – адна з найбольш багатых краін света на нафту. Але сёння там забаронены Spotify, Facebook, YouTube. Жанчыны не могуць вучыцца, працаваць, збірацца без абмежаванняў. І кожны год дзесяткі пакаранняў смерці, у тым ліку за неправільныя паводзіны. Іран мае амаль поўную ізаляцыю ад міжнародных інвестыцый. І пры гэтым ВУП Ірана на душу насельніцтва менш за 6 тысяч доляраў намінальна. Інфляцыя да 40% штогод. Іміграцыя сотні тысяч маладых людзей штогод. І гэта ўсё не за санкцыі, а за выбары на карысць аўтакратыі. Усе грошы улада Ірана траціла на зброю, на пагрозы іншым краінам. Але калі дайшла справа да вайны, мы бачым, што адбываецца. Эта краіна проста ушчэнт праігрывала маленькаму Ізраілю, который мае дэмакратычную сістэму кіравання і, адпаведна, больш эфектыўную і эканоміку, і ўзброеныя сілы. Іншы прыклад – Венесуэла. Рэжым пераўтварыў краіну ў развалены склад. У 90-е гады Венесуэла мела самы высокі ўзровень жыцця ў Лацінскай Амерыцы. Але пасля ўсталявання аўтарытарнага рэжыму інфляцыя дасягнула 1 мільёна адсоткаў. Людзі шукаюць ежу на сметніках. Больш за 7 мільёнаў грамадзян выехалі з краіны. Мільёны жывуць за 3-5 доляраў у месяц. І гэта не другая мадэль развіцця, сябры. Гэта шлях у бездань. Таму выснова, усе краіны, якія адмовіліся ад дэмакратыі і выбралі ўсходні аўтарытарны дэспатычны шлях, апынуліся ў ізаляцыі, беднасці і рэпрэсіях. Яны страцілі інвестыцыі, яны страцілі таленты, яны страцілі будучыню для сваёй краіны. І самае галоўнае, яны страцілі годнасць для сваіх грамадзян, для людзей, которые жывуць у гэтых краінах.